Вясна – перыяд аднаўлення прыроды, калі ўсе масава пачынаюць выходзіць на пікнікі і прагулкі ў лясы і лесапаркавыя зоны. Аднак пасля сыходу снега адкрываюцца не вельмі прыемныя карціны чалавечага стаўлення да навакольнага асяроддзя. З гэтай нагоды Алена Куімжы вырашыла запусціць чэлендж. Мяне завуць Куімжы Алена. У галаву прыйшла ідэя неспадзявана. Напрыканцы зімы я атрымала спартыўную траўму. З гэтай нагоды дактары забаранілі любую актыўнасць спартыўную, да якой я звыкла, і сказалі, што можна хадзіць і гуляць. Пасколькі хадзіць і гуляць з такой траўмай было неяк праблематычна, шпарка, я хадзіла марудна. Калі ты ходзіш марудна, ты звяртаеш на многае ўвагу, і ты бачыш смецце, напрыклад. Там растайваў ландшафт уже, падтайваў снег. І ўсё гэта неяк выглядала зусім непрывабна. І я пачала на кожны свой шпацыр браць невялічкі пакетик, зусім маленькі, як пакеты нашы з гіпермаркетаў, і туды складваць смецце. А потым я яшчэ узгадала, што ёсць такая акцыя, як 30 дзён на ровар. І я раней ёй удзельнічала, моя сяброўка удзельнічала. Я думала, чаму бы не зрабіць такую акцыю, як 30 дзён без смецця. 30 дзён кожны дзень хадзіць, не спецыяльна, а проста выйшаў на шпацыр, ці можа прабегчыся, ці можа з дзіцём, ці можа з сабакам. І бярэш невялікі пакетик і збіраеш туды смецце. На працягу 30 дзён. Вось такая ідэя і прыйшла. І гэта ўсё змясціць у сацыяльныя сеткі, ці на сваёй старонцы, ці ў спецыяльных групах, якія я зрабіла, пад хэштэгам Saturday Trash Away. Гэты чэлендж, я думаю, будзе разлічаны на ўсіх, хто неабыякава ставіцца да нашага навакольнага асяроддзя. То есть хто захоча, той і прыме ўдзел. Па-першае, наша навакольнае асяроддзе хочацца бачыць вось гэтыя кветкі без смецця. Жывёлы, якія на сваім натуральным асяроддзі знаходзяцца, а не сярод смецця якога-небудзь. Па відавому складу гэта ў нас проста, як усе гавораць у траваахове, гэта піўны алкагалізм. Проста бутэлькі з-пад алівары, балтыкі, проста усеяна. Пластык. Пластыка вельмі многа. На другім месцы шкло, а на трэцім месцы абгорткі. Абгорткі ад чыпсаў, фольга розная, то есть вось такія адходы. Я думаю, што чалавеку не абавязкова забіраць смецце цэлы здаровы вялікі пакет на 60 літраў, напрыклад. Можна якую-небудзь пакетаў, гэта такі лайфхак, пакетаў для збору смецця, там, дзе ёсць смецце, там ёсць і пакеты. Можна проста ўзяць пакет і туды накідаць чаго-небудзь. Галоўнае рабіць кожны дзень і сістэматычна, каб гэта ўвайшло ў звычку. З 1 мая па 30 выходзячы на прагулкі са сваім сабакам, дзецьмі, альбо проста сам-насам з думкамі, ідучы на працу, альбо вяртаючыся дадому, захапіце з сабой пакетик і пальчатку для прыборкі наваколля. Адна паднятая бутэлька альбо цэлы сабраны пакет смецця – гэта ваш унёсак у чысціню прыроды. З вами была Хрысціна Чарняўская. Чытайце зялёны партал і удзельнічайце ў чэленджы. З 1 мая па 30 зробім прыроду чысцей.